У эфіры пара ўсіх вітаю. Галоўныя навіны тыдня звязаныя з Беларуссю. Міжнародная сітуацыя абвастрылася, ўсё гэта тычыцца нас. І тэндэнцыі такія, што не факт, што праз год усе, хто глядзяць гэтае відэа і хто робяць, што все будуць цэлымі. Расейцы хочуць скарыстаць у выпадку ядзернага канфлікта тэрыторыю Беларусі, каб удар пайшоў па Беларусі, а не па Расіі, не па Маскве. Агучаная ў гэтым відэа сцэнарыя прашу ўспрымаць праз прызму аналізу Зянона Пазняка, асоба, якая мае канкрэтныя дасягненні ў гісторыі Беларусі. Это адраджэнне ў 80-х гадах. Незалежнасць Беларусі, пры тым, што БНФ былі ў меншасці ў Вярхоўным Савеце і дасягнулі выніку ў гістарычны момант. Зянон Станіславович, я лічу, это асоба, якая мае Божы дар, бачанне стратэгічнай карцінкі, што адбываецца. Можа так вось рацыянальна пралічыць сцэнары развіцця падзеяў, да чаго ідзе справа ў Беларусі. Дык вось, 3 сакавіка Лукашенка прызначаў генералаў намеснікамі Вальфовіча ў Раду бяспекі. Я б сказаў, нідзе не чытаў пра гэта аналітыкі, што па сённяшніх часах гэта такое вось антыкрамлёўскае прызначэнне. Генерал Невероўскі, КДБшнік, кіраваў управленнем КДБ па Гарадзенскай вобласці. Цікавая, я б сказаў, асоба. Я не ведаю, ці ёсць кроў на ягоных руках, там злачынства і гэтак далей. Не маю пра гэта поўнай інфармацыі. Але чытаў інтэрв'ю з гэтым Невероўскім. Вось гэта асоба, якая разумее, што Беларусь і Расія гэта не едзінае отечество ад Бреста да Владзівастока. Ён ведае, што Беларусь мае тысячагадовую гісторыю. Не тое, што Беларусь. Кажа, што нават спецслужбы беларускія пачынаюцца з часоў Вялікага княства Літоўскага. Называе канкрэтных гістарычных дзеячоў. Льва Сапегу, Валовіча, што вот атуль з тае пары з тых структураў пачалася гісторыя спецслужбаў Беларусі. Вот это вельмі цікава. А вось не з 1917 года, з НКУС, з Дзяржынскага. Это вельмі цікавы падыход. Таксама, якія былі протадзяржавы ў беларусаў, Полацкае княства, Вялікае княства Літоўскае. Выглядае, што гэта абазнаны ў гісторыі чалавек, які абсалютна не выглядае як генерал вось пракрамлёўскай 5-й калоны, як той жа Вальфовіч. Это вельмі цікава. Гарбатенка, кадравы вайсковец, якога таксама прызначалі, гэта асоба, якая не скончвала акадэміі генштаба у Расійскай Федэрацыі, так вось такі лукашэнкаўскі генерал, кіраваў Менскай сувораўскай вучэльняй, кіраваў вайсковай акадэміяй Рэспублікі Беларусь. Выглядае, што чалавек, які таксама цяміць у гісторыі. І вось такое прызначэнне па сённяшніх часах вельмі нетыповае. Вельмі цікава, як праявяць сябе гэтыя генералы. Мне здаецца, што яны вось з кагорты, як той жа Гулевіч, які кіраваў генштабам РБ, калі здарыўся напад на Украіну. Вось это ж Гулевіч у значнай ступені прыклаў руку, што беларускія, лукашэнкаўскія войскі не ўцягнуліся наўпрост у вайну супраць Украіны. Можа быць, калі-небудзь у будучым этаму Гулевічу трэба будзе даваць дзяржаўныя ўзнагароды. Ён зрабіў вельмі важныя рэчы. І вось гэтыя генералы таксама з гэтай кагорты, мне так падаецца. Дык вось, падчас прызначэння гэтых генералаў публічна Лукашенка зноўку загаварыў пра вайну. Не я тут прыцягваю за вушы на канале «Пара». Сам Лукашенка загаварыў пра вайну, пра падрыхтоўку афіцераў. Выжывем, не выжывем, давайте послухаем. Мы должны готовить по-настоящему офицерский состав. Люди будут разные. И хорошо подготовленные, и менее подготовленные. Но я заранее предупреждаю всех. Кто будет хорошо готов к войне, тот будет жить. Кто тяп-ляп, тот жить не будет. Гэта ацэначнае меркаванне, але мне здаецца, што Лукашенка выглядае неўзважаным, нестабільным, напалоханым. У чым справа? Вы ведаеце, што менш чым за тыдзень да вось гэтага прызначэння генералаў Лукашенка лятаў у Маскву. Навошта ён спатрэбіўся Пуціну? Кантакты вельмі інтэнсіўныя. У Пуціна вялікія праблемы. Эканоміка набліжаецца да надлому. Вайсковых поспехаў няма, а ўжо наадварот мяняецца тэндэнцыя ва ўкраіне. Далей, шоўкаюць як арэхі хаўруснікаў Пуціна. Мадура, аятола Хаменеі, все, забілі. Далей Куба, лічыце, што вырашанае пытанне. Нікарагуа Артэга. Справа набліжаецца вось да нашага вузла ва ўсходнім Еўропе, да ягонай развязкі. Складаная сітуацыя, а Пуцін нічым не можа адказаць. І вось яму спатрэбіўся Лукашенка.
Што, у чым справа? Я думаю, што яны рыхтуе, перакананы, што яны рыхтуюць нейкі план. Вы ведаеце, такая ж інтэнсіўнасць кантактаў была у 21-22 годах. Мы тады гадалі, чаму гэтыя сустрэчы? Чаму гэтае пастаяннае тэлефанаванне? Это толькі тое, што мы бачылі публічна, этого усяго, напэўна, было нашмат больш. Ну і апынулася, што не проста так мы гадалі, што рыхтаваўся сцэнар, пра які многія нават падумаць не маглі. Напад на Кіеў з тэрыторыі Беларусі, які нават у страшных снах многія не бачылі. Ну зараз таксама такая ж інтэнсіўнасць гэтых кантактаў. Што яны такое рыхтуюць? І тут ёсць 3 базавыя сцэнары. Пра 2 з іх мы апавядалі на канале Пара ў папярэдніх відэа, пры тым, што ўдзельнічалі у тым ліку сур'ёзныя эксперты з цэнтраў прыняцця рашэнняў ва ўкраіне, сур'ёзны вайсковы аналітык Грабскі, так, асоба, якая рэальна кампетэнтная. Першы сцэнар. Новая вайна з тэрыторыі Беларусі. Праўда, для гэтага павінны ў Беларусь увесці расійскія кантынгенты, каля 100 000 жаўнераў, а гэта 6-8 месяцаў. Паралельна маштабная мабілізацыя ў Беларусі. Якраз зараз вядуцца трэніроўкі праводзіць этую маштабную мабілізацыю. Вось чаму гэтыя вучэнні там і гэтак далей, падрыхтоўка афіцэраў, вырушаюць павесткі, вы пра ўсё пра гэта ведаеце. Грабскі ўвогуле сказаў, што калі 50/50 сцэнар новай вайны з тэрыторыі Беларусі, то бок вельмі высокая імавернасць, і калі здарыцца, то это, як ён сказаў, уничтожение беларускага народанаселення. Катастрофа, апакаліптычны сцэнар. Другі варыянт, які нядаўна апісаў Статкевіч на сваіх каналах, не ведаю, ён не ён пісаў гэтыя тэксты, но на каналах Статкевіча ў Тэлеграме. В прынцыпе, гэтыя сцэнары, і мы на Пары апавядалі пра іх, і ўвогуле пра іх вядома ўжо 10годдзямі, гэта ядравая правакацыя з тэрыторыі Беларусі. Навошта все гэтыя арэшнікі? Навошта была рыторыка пра ядравую зброю? Вось каб не вводзіць кантынгенты, а пальнуць з Беларусі. У спадзеве напалохаць краіны НАТО ў Еўропе, і все, яны пойдуць на все умовы, якія скажа Пуцін, будучы напалоханымі. І разлік робіцца на тое, што чаму з Беларусі гэтая правакацыя, што не рызыкнуць біць па Маскве, ну каб не пачалася ядравая перастрэлка і не знішчылі ўвесь свет, а вот ударыць у адказ па Беларусі, так, адкуль будзе нанесены гэты удар. Ну як разумееце, для нас это катастрофа і все, тут іншага не скажаш. Можа быць горшым было ў часы Другой сусветнай вайны. Вось такія сцэнары былі ў нас апісаныя. Сам Зянон Пазняк лічыць, што бачыць вялікую небяспеку, што, магчыма, расейцы вырашылі разыграць іншую карту з анексіяй Беларусі. Па сутнасці, это Беларусь акупаваная, так, але дэ юрэ як бы вось незалежная дзяржава, і што трэба паказаць Пуціну нейкія перамогі. Саюзная дзяржава, хоць мы разумеем, но розніца ў тэрыторыях у 82 разы з Расіяй. Не можа быць роўных суб'ектаў. Па сутнасці паглынання Беларусі, вось паказаць перамогу, беларускі балкон цалкам вось усё кантралюецца Пуцінам. Што такая карта можа таксама быць разыграная, ёсць такая небяспека. Дык вось, што тычыцца 2 першых сцэнароў вот гэтага ядравага і вайны з тэрыторыі Беларусі, Зянон Пазняк лічыць, што такія сцэнары неабходна ўлічваць. Яны не новыя, не сенсацыйныя, але гэтага не здарыцца прямо зараз. Матэрыялізацыя гэта магла падбыцца тады, калі б быў бы заключаны мір на умовах Расіі. Каб Расія была як бы пераможнай, так? Альбо нават калі ты быў бы мір заключаны так, што Расія, кажуць, засталася пры сваіх. І вот тады яны маглі б развіваць такія сцэнары. Але гісторыя паказвае сучасны дзень, што гэта малаверагодна пакуль што. Вот. Таму скідваць з рахунку гэта не трэба. Вось. І ў першую чаргу пра гэта павінны задумацца беларусы. Это самае галоўнае. І зноў паўтару, што Захад таксама павінны разумець, яны не ўсе разумеюць. Можа быць, у Штатах разумеюць, можа быць, Трамп разумее, што Беларусь у пытаннях міра ёсць найважнейшая стратэгічная тэрыторыя. Той, хто уплывае на гэтую тэрыторыю, і той, хто там будзе, той трымае руку на пульце міра. І таму вельмі важна, каб якраз Злучаныя Штаты, а Злучаным Штатам это дэмакратычная краіна, ім можна давяраць.
а не Китаю, тому що Китай тут, як кажуть, хоче тримати руку на пульсі. Вот. Так от, коли це буде, то гэта будзе гарантыя міра. Таму вельмі важна, каб Злучаныя Штаты дапамаглі. Яны пачынаюць гэта рабіць, але ім вельмі цяжка, таму што Лукашенко гэта нават не Мадура. Мадура ў нейкай ступені быў самастойны як прадстаўнік свайго соцыума. Ён быў залежны ад наркамафіі і сам быў мафіёзі, і сам наркотыкамі гандляваў. Это іншая рэч. Але ён быў у гэтым сэнсе свабодны сваёй уладзе. А гэты ва ўладзе не свабодны, ён выконвае чужую ўладу і хоча толькі ацалець. Вот. Таму тут для амерыканцаў, для амерыканскай дыпламатыі даволі цяжкая сітуацыя. Але я толькі вітаю тое, што ўсё ж такі Дональд Трамп звярнуўся да Беларусі, называе яго вялікім лідарам, прэзідэнтам абзывае, это ўсё чепуха. Цудоўна не ведаюць, які ён лідар і які ён прэзідэнт. Но это гаворыцца як рымляне, калі яны ішлі забіраць якое-нибудь племя дзікае, то ім давалі падарункі, хвалілі іх, назаўтра прыходзілі і ўсіх секлі. Таму гэта такая вядомая рэч у палітыцы. Але я паўтараю, зараз, безумоўна, калі хто нам мог бы рэальна дапамагчы, это Злучаныя Штаты Амерыкі. Калі я памыляюся, эксперты памыляюцца, хоць гэта вельмі лагічныя рэчы. Датычна сцэнару развіцця падзей у Беларусі, што там за замыслы, што насамрэч рыхтуецца. Вось e-mail, калі ласка, напішыце канфідэнцыйна на гэты e-mail, каб патлумачыць, калі мы памыляемся. А ўвогуле вы бачыце, як закруцілася сітуацыя. Хаўруснікі Пуціна і Лукашэнкі, сябры, таварышы. Што здарылася з Мадурам? У вязніцы Мадура ў Злучаных Штатах Амерыкі. Хто мог паверыць месяцы 3 таму, што адбудзецца такая аперацыя? Што адбываецца сёння ў Іране? Што здарылася з аятолай Хаменеі? Неўмірушай, здавалася б, асобай. Всё на тым свеце Хаменеі. Ну і наступны вузел – это ўсходняя Еўропа, таму што все разумеюць, дзе самая вялікая небяспека, у каго ядравая зброя, што гэта Расія. Вось хто заціснуты ў кут можа нанесці вельмі сур'ёзныя страты ўсёй планеце. Таму абавязкова будзе развязвацца гэтая праблема і праблема з беларускім балконам. Напярэдадні 4-го года паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну рух «Вольная Беларусь», які ачольвае Зенон Пазняк, апублікаваў мемарандум. На гэта было звернута мала ўвагі, не было аналітыкі. Але я раю вам пачытаць гэты мемарандум, спасылку ў апісанні да гэтага відэа. Дарэчы, Зенон Пазняк падрабязна тлумачыў палажэнне гэтага мемарандума ў праграме «Карані праблемаў» на тэлеканале «Белсат». Дарэчы, такое канцэптуальнае інтэрв'ю, каб разумець, што ў глобальнай палітыцы адбываецца ва ўнутранай беларускай палітыцы, хто Лукашэнку заменіць. Таксама спасылку ў апісанні да гэтага відэа можаце паглядзець. Самае важнае тое, што час прыйшоў, як напісана на карцінцы да гэтага відэа. Час прыйшоў да вырашэння праблемы Ірана. Некаторыя думаюць, там і праўда, што нейкі вераломны напад. Маглі атрымаць ядравую зброю. І што тады? Як яны сёння агрызаюцца, і калі б была ядравая зброя? Вы уяўляеце сабе? І час прыйшоў вырашаць праблему ў нас. І эту магчымасць, на жаль, упусцілі ў 22-23 годах. Контрнаступ 23 года ва ўкраіне павінен быў пайсці інакш. Але вось як сябе тагачасныя ўлады Злучаных Штатаў Амерыкі павялі дэмакраты. Я неаднойчы казаў, як бы не бэсцілі Трампа, яны не рабілі нічога і даводзілі справу да катастрофы. З'явіўся Трамп, з'явіліся нейкія шансы. І зараз зноўку лагічна сітуацыя падыходзіць да таго, што трэба вырашыць праблему ў нашым рэгіёне. І Пазняк тлумачыць вось у гэтым мемарандуме канкрэтна, як вырашыць, што Захад павінен засяродзіцца на дапамозе ўкраіне, каб Украіна атрымала стратэгічную перамогу над Расійскай Федэрацыяй, вярнула ўсе тэрыторыі, каб ніякіх замарозак не было. Дарэчы, Пуціну гэтым вельмі дапамагае, ні на якія кампрамісы не ідзе. І тут можна знайсці пазітыў. Неабходна, каб Украіна перамагла. І нашы тыя сцэнары, якія апісваліся мною ў гэтым відэа, апакаліптычныя, жудасныя, яны будуць рэалізаваныя. Таму што стратэгія Расіі зразумелая,
Зянон Пазняк неаднойчы пра гэта казаў і зараз зноўку скажа ў гэтым відэа, што вот падставіць пад ядравы ўдар, вайсковы плацдарм, што ніякія беларусы не патрэбныя, гэта іх даўняя стратэгія, якая рана ці позна можа сыграць, калі зноўку заходні свет будзе бяздзейнічаць. Расейцы хочуць скарыстаць у выпадку ядзернага канфлікта тэрыторыю Беларусі, каб удар пайшоў па Беларусі, а не па Расіі, не па Маскве. І для гэтага яны зацікаўлены, каб увесці ў Беларусі ядзерную зброю, якой бы яны кіравалі. Але каб яна была тут. Каб пабудаваць ядерныя электрастанцыі, яны адно ўжо тут зрабілі на іхныя грошы. І каб мець такі рэжым марыянеткавы, якога можна было піхнуць на пачатак вайны. Яны ўсё маюць зараз, но акрамя ядзернай зброі, але хочуць завесці сюды ядзерную зброю, арэшнік там і так далей. І таму гэта трэба разумець, што стратэгічна іхная задача вось такая. Калі мы гэта будзем разумець, нашыя палітыкі, то гэтаму трэба будзе супрацьстаяць, не даць магчымасць, каб нешта падобнае развівалася. А ўсё астальное, всякія фантазіі тут, это байкі просто. На што іх развіваць? Таму што сітуацыя зусім не такая. Не будуць зараз у гэтай сітуацыі 26-го года расейцы нападаць на Марыянпольскі калідор. Абсолютно. Не на Польшу ніхто не будзе нападаць. Все это ерунда. Іхная задача цяпер ацалець бы ў вайне з Украінай. І выйсці, кажуць, сухімі з этого. Вот у чым іх праблема. А Захад, разумеючы, што ў іх праблема, трэба націснуць добра, каб Украіна вярнула свае тэрыторыі, каб мір быў бы заключен на ўмовах Украіны, і каб Расія была, кажуць, у бэце сядзела. І тады усе іхныя планы стратэгічныя аб выкарыстанні Беларусі, ядернай зброі, усе, кажуць, пойдуць пад адхон. То бок, атрымліваецца, сітуацыя можа быць не такой ужо і фатальнай, хоць аптымізму мала, шчыра кажучы, так? Вот якія перспектывы ў Беларусі? От расійская эканоміка ідзе да надлому. Асноўны рынак збыта. 70% экспарту. І што? Што вось будзе ў Беларусі? Канешне, многія, хто думае, разумеюць, што перспектыў няма і хацелі б пераменаў, тым больш, што жыццё вось такое ідзе пад таталітарным ботам, пад гэтымі камерамі, якімі там усё ў буйных гарадах утыкана. Это дыскамфортная сітуацыя, ні ўправа, ні ўлева, ні меркаванне сваё нельга выказаць. Это вялікая праблема. Затрыманні працягваюцца. Это Лукашенко шле Пуціну сігналы, што выконваю, што ты хочаш, зачышаю беларускі плацдарм. Дзеля ўлады, дзеля свайго выжывання ён гатовы ахвяраваць хоць усім беларускім народам, мне так падаецца. Ну і, канешне, жыць у такой сітуацыі дыскамфортна. Але вось гэтыя міжнародныя падзеі, гэтыя аперацыі па Венесуэле, па Ірану, па хаўрусніках Лукашэнкі і Пуціна, ну гэта, скажам так, абнадзейвае, што хутка рукі могуць дайсці да нашага рэгіёна. І я не мог не спытацца ў Зянона Пазняка, ну а ці можа здарыцца такое, што змены адбудуцца хутка? Можа быць такое, што вот у 26-м годзе так складуцца абставіны, што ўсё зменіцца ў Беларусі? Устаноўчы бок. Ці не? Ці не сур'ёзна пра даты пытацца? Не, гэта не сур'ёзна пытацца пра даты. Гэтая вот сітуацыя будзе працягвацца цэлы год. Павінна яшчэ утрэсціся сітуацыя на Блізкім Усходзе. З Іранам, з Ізраілем. Гэта не сітуацыя не аднаго дня. Яна будзе доўга цягнуцца. І гэта абавязкова павінна ўтрэсціся. Тут яшчэ пытанне з Кітаем. І будзе працягвацца эта сітуацыя з Украінай, якая ёсць. Пытанне, ці скарыстае Захад свае магчымасці дапамогі Украіне. Зараз павінна быць рэзкія і моцная, салідарная дапамога, і можна пераламаць сітуацыю. Вот тут цяжка сказаць. Такая магчымасць ёсць, але ведаючы асабліва Еўропу, яны ні на што не здольныя. Я ёй не веру абсалютна. Таму што ўсю гісторыю я назіраю, як гэта адбываецца. Вот Гітлера прывялі да ўлады і, кажуць, натварылі ўсё. Ўсё это дзякуючы іхнай такой амёбнай нікчэмнай палітыцы. Яна прадаўжаецца па сённяшні дзень. Таму спадзяванне толькі на Штаты. І дзякуй Богу, што ў Штатах ёсць сапраўдны прэзідэнт Дональд Трамп.
А Трамп звертає увагу на Білорусь. Білорусь яны трымаюць у фокусе. Венесуэлу трымалі, Кубу зразумела, Іран трымалі, Беларусь трымаюць. Досыць цікавая сітуацыя. Не просто так же трымаюць. Вельмі важнае стратэгічнае становішча. Няма Беларусі вот этого гаўбца беларускага ў расійскай арбіце. І все, як ты будзеш Балтыю атакаваць, Польшчы пагражаць, на Кіев ісці. Карацей, бяспека Еўропы, калі Беларусь не ў расійскай арбіце, стане ў разы больш бяспечнай. Вось такая сітуацыя. Таму ёсць спадзевы, ёсць пазітыў. Пытанне, канешне, наколькі доўга Трамп утрымае ўладу. Ці не будзе там праблем. Там жа ж у Кангрэс прамежкавыя выбары ў восень 26 года. Ну, праўда, вось знешняя палітыка Злучаных Штатаў многім залежыць ад прэзідэнта, а Трамп пры ўладзе мае заставацца да 28 года. Яшчэ ёсць шмат часу для рэалізацыі добрых для нас сцэнароў. Я не тое, што тут нахваліваю Трампа, так? Многае, што кажа Трамп, мне не падабаецца. Але па факце зробленага гэта вельмі карысная асоба для Беларусі, мне так падаецца. І для нас это добрыя шансы. Вот была б Камала Харріс прэзідэнткай Злучаных Штатаў, это была бы бяда. Яна, дарэчы, аперацыю па Іране там жорстка асуджала. Вы уяўляеце? Ну і так бы сітуацыя працягвалася, і 100% да вот этих сцэнароў апакаліптычных дайшло б. І зараз могуць здарыцца форс-мажоры. Ну, шансы на добры сыход мы маем, это вельмі добра. Калі вот стратэгічна глядзець на рэчы, магчыма, все ідзе для нас і неблага. Будзем сачыць за сітуацыяй, буду ўдзячны за вашае меркаванне ў каментарах. Я вельмі ўдзячны, што многія дапамагаюць там рэакцыямі на відэа, што нам, нашаму каналу, удалося выйсці з піке, таму што досыць крытычная была сітуацыя. Напэўна, таму што робім мала відэа. Зноўку нагадаю вам, што вось e-mail, хто хоча канфідэнцыйна звязацца, паведаміць інфармацыю, калі ласка, звязвайцеся, ёсць такая магчымасць, бяспечны e-mail. І давайте разам сачыць за тым, як будзе развівацца сітуацыя. Зноўку паўтаруся, што шматабяцальная для нас, і да сустрэчы.